Кумпякевіч! Чаму не суд? Дзе падзеўся, халера? Хіба в хаце ўжо спіць кумпяк, набіўшы свой. Бачыш дзверы, мацай клямку. Казік, а мой ты, мой ты! Казіміжа, мой ты, Казіміжа Дрожарики! Казік, ці ты жывы? Ці ты мёртвы? Сам леў, брача, ты знаеш. 3 дні не піў і не еў. Во, гляжу на сябе, тут малады, харошы, перспектыўны. А тут во, даходзя. Якое даходзя? Дзе гонар? Дзе твая чэсць, даражэнькі? А што з той чэсці, калі ўжо няма што есці? Разучыўся ні гатовіць сабе, ні са студні вады ўзяць, нічэго! Млею, аслаб зусім. Каб цябе, асёл маляваны, воўчае ты мяса! Дам рады, Жылуктоўскі, ды каб сябрука свайго не выручыў. А ну-ка на ганак, а ну на падворак! Не магу падняцца. Так я цябе зараз падыму. Гарэлкі. Гарэлкі, ад гарэлкі ў цябе мазгі ўжо мелкі. Во табе крынічнай вады, каб яшчэ быў жывы. Во, сярбай, Кумпякевіч. Шаблю мне! Шаблю! Луктоўскі, можа, ты гатаваць умееш? Не толькі гатаваць, а і ў печ паддаць. You can't touch this. You can't touch this. You can't touch this. Ну што, Кумпякевіч, дзе тут твая дрывотня? У печы напаліць, студня вады набяру, крупнік звару, халера, смаката, нос будзе ў пляску яшчэ. Жылуктоўскі, быў Базыль, стаў Васілёк. Жлуктоўскі, а ці дасі ты рады дрова ў нас секчы, калі ты апошні раз іх сёк? Калі сёк, як у Ружанах Казімір Сапега, тусу Владзіславскую збіраўшы, дык я тады добра насёк. Ага, і што я, мой продак крыжакоў сёк, а я табе цурбанкаў не насеку. Ох, смачны крупнік будзе. Раз палю ў печы, на раз-два, халера бяры. Жлуктоўскі, асцярожна там! Кумпякевіч, чаго ты лалайку граеш? Цялячы жылы нашы зашываць будзем, халера! Божахна ты мой, мне Сцяпан Тарасевіч у двубоі не шчок паліць! А мой ты, мой ты! Уа-ха-ха! Кумпякевіч, колькі мяне ногі носяць па гэнай зямельцы, першы раз такі журавель бачу. А дзе ж ачмер, як ваду здабудзем са студні? Ну, то мои парабкі тут ганялі суседнюю вёску, так на ражно ўзялі, а назад не вярнулі. А каб іх тваіх гэтых парабкаў! Але ёсць вяроўка ты. Ёсць вяроўка і вядро. То я здабуду ваду, не быў бы я Жлуктоўскі! Ха-ха! Давай, ма! То Кумпякевіч, ці глыбокі ён у цябе? Зараз паляцім. Ага, давай зірнем. А каб цябе! То трох мяне трэба, каб дастаць. Слухай, але дадзім рады, ты толькі за ногі мяне трымай, я з вядром тудэма. Давай, і ўгору. Так, трымаеш? Цягну. Давай. Трымай, браце! Жлуктоўскі, цягні ўжо, бо не маю трымаць моцы ўжо, цягні, бо дзяржу ця. Ніжэй, крышок, зараз, давай, зараз. Цягну, цягні, цягні, цягні. Цягну! Жлуктоўскі, братка, ты можа не лезь. Там надта ж ядавітыя пчолы, кажуць, нейкія каўказскія. А не, браця, не кладзі ў парткі загадзя. Звару табе мёду, не горшага, як частаваўшы я Януша Радзівіла ў Слуцак. Ох, аж ну за вушамі трашчэўшы. Зараз толькі набяру мядочку. Эх, трымай, дзя, драбіначка. А ў бары, ў бары жылі пчолачкі. А ў бары жылі пчола пчолачкі. Іх здабудзе пан ды Жлуктоўскі ски. О, халера бяры, Кумпякевіч, нейкія ў цябе дзіўныя тут пчолы. Зыркаюць на мяне, як Генрых Валуа на наше рыцарства. Халера бяры. Ах, нічога, дам рады. Ах, дупло якое глыбокае, халера. Зараз я вас. Агать! Ну, кум Пякевіч, дрэнь пчолы, а воно мёд, а воно дядька пчеловод. Пакаштуй ж у мяне крупніку, такога не каштаваў нават князь у Нясвіжы Радзівіл. Братка, скорее вставляй, меня всю вантробу уже скрутила. А зараз это табе не суп, дзе крупа за крупінаю ганяецца з дубінаю. Галоўнае, сакрэтны інгрэдыент, во, у цябе ў руцэ. А што гэта такое? Гэта акавіта чысцейшае. Трэба сюды лінуць, яно тады уварыцца, упарыцца, усмажыцца і ужарыцца, я табе кажу. Ну, пастаў туды, я зараз ліну. Давай. Ліну. Толькі ты ж у саган, а не на паленцы. Куды ты лінуў? Ну, кум Пякевіч, меня уже вантроба крутит. Давай. Зараз пачастую, кажуць, ласкава просім, лыжак 7, а можа і 8. Ой, хай 8. Давай, ад смаку будзеш жыватом пхнуць сталяку. Ты, Жлуктоўскі, животом не жмися, есть то, что в мисе. Нешта мне ад гэнага смаку і кроў кісне, і шабля вісне. Ну, это. Что это за нейкі падазроны пах? Не, браток, мабыць, еш ты толькі ў свой жываток. А я да хаты. Як? Жлуктоўскі. Як бык як. Цяпер ужо ніяк. Жлуктоўскі, так а я ж голодный не наеты. Так і твае ўжо, мабыць, хутка вернуцца. А во, грукаюць у дзверы ўжо, глянь. О, А во, Петрусики, да. где вот Казик тоже вернулся. Газик, Язик, быў бы ў жываце газик. Паеду я, кум Пякевіч, як кажуць, ведай, паночак, свой куточак. Да. Вон і кабыла ўжо моя заіржала. Ну, Жлуктоўскі, дзякуй за дапамогу. Дзякуй, што нагатаваў, пад'еў ад жывата. Будь здоров, будь здоров, будь здоров.